Захаваем гістарычную памяць разам. Кожны з нас памятае імёны герояў. Георгій Мяфодзевіч Натачэў, савецкі лётчык гвардыі, малодшы лейтенант, герой Савецкага Саюза. Георгія Натачэева прызвалі ў Чырвоную армію ў чэрвені 1941-га. Праз год ён скончыў першую чкалаўскую ваенна-авіяцыйную школу пілотаў, пасля чаго служыў у складзе аднаго з значных бамбардзіровачных авіяцыйных палкоў. Потым яго перавялі ў штурмавую авіяцыю. Усяго Георгій Натачэў здзейсніў больш за 100 баявых вылетаў. Асабліва ён вызначыўся 31 студзеня 1944 года. Падчас налёту на варожы аэрадром вядучы гвардыі малодшага лейтенанта Натачэева быў падбіты і здзейсніў вымушаную пасадку. Адважны лётчык агнём свайго самалёта разагнаў салдат праціўніка, пасадзіў штурмавік на варожай тэрыторыі, прыняў на борт пацярпелы экіпаж, узляцеў і паспяхова вярнуўся на свой аэрадром. За мужнасць і гераізм Георгій Натачэў быў удастойны звання Героя Савецкага Саюза, але залатую зорку ён атрымаць не паспеў. Георгій Мяфодзевіч загінуў 25 красавіка 1944 года падчас штурму Сапун-гары ў ходзе крымскай наступальнай аперацыі. У гонар ураджэнца Быхаўскага раёна Георгія Мяфодзевіча Натачэева названы вуліцы ў Быхаве і Магілёве. Яны змагаліся, каб мы, нашчадкі, жылі ў міры. І мы будзем заўсёды памятаць імёны герояў.